Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 21 верасня 2010 года у спіс нематэрыяльнай спадчыны трапіў абрад «Намскі вялікдзень», які праходзіць штогод у вёсцы Аброва. Вёска Аброва вялікая. Ад галоўнай вуліцы разыходзіцца ў розныя бакі клубок дробных вулачак і завулкаў. Але цэнтрам прыцягнення тут з'яўляецца царква, праваслаўны храм святога архангела Міхаіла. Настаятель храма іерэй Расціслаў Радзько служыць у Аброва ўжо больш за 20 гадоў. І кожны год на 4-й дзень пасля Пасхі, то бок у чацвер, ён павінен будзе прачытаць малітву і распачаць стары мясцовы абрад пад незразумелай назвай «Намскі вялікдзень». Дарэчы, аброўцы тлумачаць проста. Намскі значыць наш. С моим назначением сюда, получается, когда я приехал 20 лет назад, то я столкнулся тоже впервые с этой ситуацией, потому что я не встречал, не был знаком. И мне пришлось узнавать у людей, у архиерея нашего, что делать, как мне быть, как поступать. Он ответил, что коли яна есть, дык трэба и продолжать. Ніна Мікалаїўна Тысевіч – народны майстар Беларусі. У абрад ходзіць з дзяцінства. Больш таго, з'яўляецца ганаровым удзельнікам Намскага вялікадня. Я ходила, я вам скажу, сюди, і я до гэтых бабей пойду на лавку, а вони там говорять старі і розказували, що гэта ще було, може, в 800 году гэтий обряд. Ну і мерли вельми діти, не то, що діти, де вже зрослі, і мужчини, і хлопці, і дівчата. І хто-то куди не обращалися, ні к знахором, ні к доктором, і ніхто ради не давав. Ну і хто-то ж підсказав, що за ніч на прасті, у середу, на прасті, ну там, і відкати, основати, і відкати ручника, і взяти ікону і обнести 3 рази до всходу сонця округом села. Це таке заложення. І в цьому четвер вже, тепер от обнесли до всходу сонця завтра, це заложили таке заложення. І не стали мертві діти. Згодна аброўскай традыцыі, жанчыны некалі бралі і бяруць зараз у абрад адну і тую ж ікону – праваслаўны абраз Маці Божай, які і сёння знаходзіцца ў Міхайлаўскай царкве. Ікона невялікіх памераў, маляваная фарбамі, але выканана ў класічных традыцыях праваслаўнага пісання. Абраз упрыгожаны пласцінай, то бок рызай, у колер золата. Такая ікона каштавала грошай і, зразумела, была не па кішэні сялянам. Але жыхарам Аброва пашанцавала. У 1922 годзе Маці Божую ім падарыў багаты рускі дваранін Барыс Казлянінаў. Аб гэтым сведчыць таблічка з надпісам гравіроўкай унізе. Цікава, што дата стаіць падвойная – 1 і 14 мая. Барыс Казлянінаў указаў стары юліанскі і новы грыгарыянскі каляндарныя стылі. Напэўна, у той час яшчэ была блытаніна паміж каляндарамі, таму што новы стыль быў зацверджаны бальшавікамі ў 1918 годзе.
А вот эта икона, которую мы сейчас проходим, обряд делаем, эта икона подарена. Это, кто знает, может внук, может правнук, приезжал в 22 году и подарил эту икону церкви. Они, когда революция была, они же уехали потом. Это поместье было вот тут, недалеко, где вот за сажалкой тут. И они уехали за границу. Ніна Васильевна Воронкович – карэнная жыхарка вёскі Аброва. Адсюль яе маці, бабуля і прабабуля. В 22 году он приезжал. Тут была же уже Польша, заступили их в подворье другие, и он приезжал, и тут бабушка уже говорила, судились они. Христос воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, и сущим в гробе живот. Дык у чым жа заключаецца абрад намскі Вялікдзень? Расказваем кароткі змест. Жанчыны бяруць з царквы ікону Божай Маці, агорнутую ў ручнік, і разам са святаром хрэсным ходам абыходзяць вакол храма. Затым хрэсны ход рухаецца па вёсцы. Жыхары Аброва перад хатай выстаўляюць стол, на які кладуць хлеб, яйкі, соль і цукеркі. Пеўчыя праслаўляюць Хрыста, бацюшка зачытвае ўрыўкі з Бібліі, акрапляе гаспадароў святою вадой і віншуе са святам. Вёска Аброва знаходзілася пад палякамі двойчы. Першы раз у часы знакамітай Рэчы Паспалітай, гэта 17 і 18 стагоддзі, а другі раз у 20 і 30 гады ўжо 20 стагоддзя. У першую паланізацыю, а дакладна ў 1754 годзе, тут быў пабудаваны уніяцкі храм. Аб уніяцкім веравызнанні Аброва да гэтай пары сведчаць іконы-медальёны, якія сёння знаходзяцца ў праваслаўнай царкве і маюць высокую мастацкую каштоўнасць. Больш таго, зусім нядаўна імі зацікавіўся нават Ватыкан. Больш таго, 5 гадоў таму аброўскія святочныя медальёны былі прывезены ў Рым на выставу. Але вернемся да нашай тэмы. Калі ж Рэч Паспалітую падзялілі Прусія, Аўстрыя і Расія, то вёска Аброва ўвайшла ў склад расійскай імперыі. Зразумела, працэс гэты быў складаны. Польская шляхта доўга ваявала з царскімі афіцэрамі і салдатамі, сярод якіх быў рускі дваранін, падпалкоўнік Казлянінаў. На жаль, яго забілі паўстанцы. Аднак на гэтым гісторыя не заканчваецца. Вёска Аброва была перададзена ўдаве з дзецьмі забітага падпалкоўніка Еўдакіі. Тут у Аброва яна пабудавала маёнтак і засталася жыць з сям'ёй назаўсёды. Больш таго, Еўдакія Казлянінава
у 1800 годзе становіцца фундатарам праваслаўнага храма на месцы уніяцкага. У нас була вперед церква, от є магазинок, їдете, і той крест стоїть на вулиці, і камінь там, що оброво. Достояла тут церква. Ніколи, це не за нашої пам'яті. Пра тую старую царкву, якая знаходзілася ў цэнтры Аброва, ведае яшчэ адна жыхарка вёскі Вольга Васильевна Калтуневіч. Яна таксама карэнная аброўка і нязменная ўдзельніца абраду Намскі Вялікдзень. Мені мама розказувала так, що гетто, де в нас є магазин, була церква стояла. Та церква обгоріла. Погоріли книжки, стояв зруб, а книжки погоріли. От за те, що там поставало, там у нас це каплиця, де сьогодні церква, там каплиця була. Ну, перенесли туди. Менавіта адсюль з Міхайлаўскай царквы-капліцы штогод на 4-й дзень пасля Пасхі пачынаецца абрад Намскі Вялікдзень. И сподобитесь нам слышанию Святого Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слышим Святого Евангелия, мир всем. И духове Твоему. От Иоанна, Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Аминь. Вначале без слова, и слово бег к Богу, и Бог без слова, себе искони к Богу. Вся тем быша, и без него ничтоже бысть, еже бысть. В том живот бей, живот без свет человеком, и свет во тьме светится, и тьма его не обят. Бысть человек послан от Бога, имя ему Иоанн, сей прииде во свидетельство, да свидетельствует о свете. Христос воскресе, смерти смерти, смерть поправ, и сущий в гробе живот даровал. Христос воскресе, смерти смерти, смерть поправ, и сущий в гробе живот даровал. Христос воскресе, Христос воскресе! смерть поправ, и сущий в гробе Христос воскресе! даровал. Христос воскресе! Смерти, праздником. смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Эта ікона завжди стоїть, тут крест гетой, а там ікона гета стоїть, де сьогодні стоїть. Воно, я не знаю, мусить зробили вже меншу хатку. То була большая, да, тяжола була. А вже ж бабі постаріли, вже много ж нема тих бабей, що ходили.
Ніна Мікалаївна Тыстевіч – народны майстар Беларусі па ткацтву і вышыўцы. Яе хата – прыватны музей вышыванак. Кожны год яна ахвяруе іконе ручнік. Такі падарунак называецца аброк, а дарыць яго значыць абракацца. У 90-е гады майстрыха зрабіла ручнік даўжынёю ажно 8 метраў 50 сантыметраў. Ніна Мікалаївна вышла яго спецыяльна да намскага Вялікадня. Ідуть на намський Великдень, приходять до мене, і я перемоляться, батюшко посвятить, Євангелію над головою почитає, і на двор накропоне. І я тоді нав'язую ручника на ету Богородицю. Некоторі ленти нав'язують, ну ручників мало, бо мов той шкодує, а я ж много вишиваю, то я віно даю. Проходили так, что только одну улицу прямую от храма и вот сюда в конец одной стороной. Сюда-туда не переходили, а переходили одну сторону, потом возвращались и переходили, другую сторону проходили. И тогда останавливались возле храма. Прычына, па якой гэты абрад з'явіўся ў Аброва, больш-менш зразумелая. Калісьці паміралі дзеці, прыйшоў мор, і трэба было неяк ратаваць вёску. Але ж неабходна вызначыцца і з датай з'яўлення абрада. Этнографы сцвярджаюць, што страшная хвароба з'явілася тут у 20-е гады мінулага стагоддзя. Гэта таксама пацвярджае і Вольга Васильевна Калтуневич. Стала ж війна, вже тая в 14-му году. Стала війна. Вони вже гете усе, купола, і зверху зняли дзвони, викопали яму. Гете, що було, може, таке закопали, поставили креста. От уже як поворот, і всі в нас виїхали, хто куди. В ту війну 14-му поз'їжджалися, стали мертві. Ну, молоді. Стали молоді мертві. І вони, що казали, що поберуться за руки, да того приведення, і йдуть по селу і кажуть, що була беда, да ще похужела. Заложили у четвер вони вже заложення і давай з кресним ходом ходити по селу. Атрымліваецца, што адразу ж пасля Першай сусветнай вайны ў Аброва прыйшла страшэнная эпідэмія. На той момант іконы Божай Маці ў вёсцы яшчэ не было. Господу помолимся, рцем всі. Воскресе из мертвых смертью свет побрал, несущий во гробе живот. Христос воскресе! Господу помолимся, рцем всі. Христос воскресе! Господу помолимся, рцем всі. Христос воскресе! Свет побрал, несущий во гробе живот даровал. Да свайго абраду, які ратаваў іх не раз, аброўцы звярнуліся зноў у цяжкую гадзіну, у 40-е гады, калі прыйшла другая сусветная вайна, і вёску захапілі немцы. На гэты раз жанчыны здзейснілі свой таямнічы абрад з ручніком. І сапраўды яны яго выткалі за ноч і абышлі вёску з друкаванай іконай «Неопалімая купіна», якая засцерагае ад пажараў і вогнішча. Вже стали палити німці по деревнях, а у нас бабі теж зробили той обрад, от там вже нема тих домів, построїли. І теж так,
зробили і обнесли, і осталося наше село. І в нас іще у церкву, чи ну, кай церкві, я вже забулася, зогнали людей, теж були. Але один наш Обровський, ну а він ніде знав німецький язик. І прийшов, і переговорився, і випустили людей. Справа ў тым, што ў абрадзе ўсё перамяшалася. І зараз вельмі цяжка аддзяліць адно ад другога. Па-першае, назва. Насамрэч, гэтая абрадавая з'ява называецца не намскі, а навскі, Вялікдзень. Памылка ў адной літары. Чаму? Таму што слова «навь» паходзіць ад старажытна-рускай мовы і перакладаецца як нябожчык або мярцвяк. З гэтай прычыны чацвёрты дзень пасля Вялікадня называюць Пасхай мёртвых або навскім чацвяргом. То бок менавіта ў гэты дзень памінаюць тых нябожчыкаў, якія памерлі за апошні год. Гэтая традыцыя захавалася не паўсюль, а толькі на тэрыторыі беларускага Палесся, куды ўваходзіць Аброва, а таксама украінскага і польскага. Такім чынам, навскі чацвер – гэта дзень, калі душы памерлых продкаў вяртаюцца на зямлю. Гэта дзень, калі жывыя запрашалі мёртвых за стол. Адсюль і традыцыя пахрыставацца з нябожчыкамі. Вось чаму выносяцца хлеб, соль і яйкі. Иоанна, Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Вон мимо. Еже по посла Бог глаголы Божие глаголет не в мире, но Бог дает Духа, Отец да любит и Сына, и вся даст в руце Его веры Сына им от живот вечный, а иже не верует Сына, не узришь живота, но гнев Божий пребывает на нем. Егда убо разуме Иисус, яко услышав фарисеи, яко Иисус множащие ученики творит и крещает, ниже Иоанн. Иисус же сам не крещаше, но ученицы Его, остави Иудею, иде паки в Галилею. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Господу помолимся, рцем всі. Христос воскресе! Господу помолимся, рцем всі. Христос воскресе! Господу помолимся, рцем всі. Христос воскресе! С праздником всех! Когда я была маленькая, бабуля моя рассказывала, она родилась в 1878 году. И вот, когда же я подрастала, она рассказывала про обряды, которые мы производим сейчас. Потому что тогда в селе было маленькое, и возникла эпидемия, когда ей было лет 5. И вот люди были в таком состоянии плохом. Помирала в основном молодежь. И бабушка моя говорит, что ночью ходило какое-то существо и плакало таким жудасным голосом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бабушка сама слышала этот плач. А старшая ее сестра говорила, уже много старше ее, я погляжу. А отец прикрикнул, нет, лежи. Служитель церкви, посоветовали им. Это длилось года 2, долго.
И посоветовали сделать так, выткать обрус. И это и постелить, обнести вокруг деревни, и постелить в храме на престоле. И вот собрались люди, обнесли и послали, и постепенно прошло. И с тех пор этот обряд у нас и происходит. И по сегодняшний день. Са слоў Ніны Васильевны Варанковіч атрымліваецца, што абрад намскі Вялікдзень пачаўся не ў 20-е гады 20-го стагоддзя, а значна раней, у 1880 годзе. І перш-наперш людзі ратаваліся з дапамогай вытканага за ноч ручніка. Ручнік заўсёды ў славянскай традыцыі вылучаўся моцным абярэгам. Другая старажытная традыцыя – гэта дапамога ад мёртвых, якіх трэба было ў пэўны дзень і ў пэўны час, так сказаць, задобрыць стравай. Такім чынам, на старажытныя абрады людзей арганічна і гарманічна з цягам часу налажылася хрысціянства са сваімі святамі і іконамі. Атрымалася вось такое этна-рэлігійна-гістарычнае напластаванне, якое адбываецца штогод у вёсцы Аброва. У Навский четверг. И по сей день у нас происходит этот обряд. И так мы и живем.